Арганізацыя «Белая Русь» сумесна з дэпутатамі Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу наведаліся ў абласны радзільны дом з добрым намерам. Уручыць прэзенты тым, хто стаў мамай у Дзень незалежнасці. З 2009 года ў рамках акцыі «Белая Русь» з любоўю да дзяцей грамадскае аб'яднанне разам з прадстаўнікамі ўлады павіншавалі ўжо 372 мамы. Сёлета ў Дзень незалежнасці на Брэшчыне нарадзіліся 22 маленькіх грамадзяніна Беларусі. Хлопчыкаў больш – 12, дзяўчынак – 9. 9 дзяцей з'явіліся на свет менавіта у Брестским областным родильном доме. Ты когда родился? Я родился 3 июля, в День независимости Республики Беларусь. Ну, знаете, это какая-то цифра все равно, она значимая в жизни человека, она будет проходить через весь жизненный путь его. Ну и мы надеемся, что вот эта цифра будет способствовать, что человек будет предан нашей Родине. Замечательно, что эти дети родились в главный государственный праздник в Республике Беларусь. И это добрый знак, что наша страна развивается, что она молодеет и смотрит в будущее. И нам, взрослым, очень важно приложить все усилия для того, чтобы сделать детство детей счастливым. Стаць мамай у вялікае дзяржаўнае свята ўжо нейкай заканамернасцю сям'і брастаўчанкі Алесі Ляонавай. Справа ў тым, што жанчына сама нарадзілася 9 мая пад гукі салюта, жартуе Алеся. А цяпер і мамай стала ў не менш сімвалічны дзень. Малыш родился 3 июля, у него тоже был салют. Вот это было здорово, мы с ним 2 таких праздничных. Вот. Ну, конечно, радость невероятная. Я не могу еще это осознать, потому что эмоции не зашкаливают. Незважаючы на некаторае змяншэнне колькасці з'явіўшыся на свет у гэтым годзе, Брэсцкі абласны радзільны дом у лідарах па нараджальнасці ў цэлым па краіне. Держим планку рождаемости, в том числе и по области. Вот. Если брать июнь месяц, то мы вообще за июнь где-то по нашему родильному дому мы родили на 45 детей больше, чем за июнь прошлого года. За 6 месяцаў гэтага года ў Брэсцкім абласным радзільным доме прайшло 2475 родаў, а гэта ўсяго на 10 менш, чым у мінулым. Таксама важна, што сёлета на Брэшчыне кардынальна паменшылася колькасць заўчасных родаў, знізіўся паказчык колькасці кесаревых перасекаў. Анастасія Цыкун, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».